Неверагоднае! Праграма пра шчырых і адметных беларусаў, якія адкрыта заяўляюць пра сваю грамадзянскую пазіцыю, робяць крокі ў бок пераменаў і натхняюць на іх усіх нас. Вітаю вас, паважаныя неверагодныя слухачы і гледачы гэтага нашага стрыму. У студыі працуе Марыя Вайтовіч, і гэта праграма, неверагодная праграма пра шчырых, смелых людзей, якія не баяцца рабіць крокі ў бок пераменаў і натхняюць на іх усіх нас. А наш сённяшні госць – гэта гісторык, музеязнаўца, экскурсавод Павел Каралёў. Паша, прывітанне. Прывітанне. І сёння мы будзем размаўляць пра тое, як Паша недаўно гуляў па парку Марата Казея і выпадкова трапіў на скарб. Знайшоў сапраўдны скарб з золатам. Вось такое бывае. Я нагадаю, што наш сённяшні стрым можна глядзець на афіцыйнай старонцы euraradio.pl. Таксама сачыце за ім у нашых сацыяльных сетках. Гэта ў Фейсбуку, ВКонтакце, Аднакласніках. Калі ласка, пакідайце свае пытанні. Мы ж пачынаем. Паша, што гэта такое? Па-першае, я шчыра віншую. Мне здаецца, што знайсці скарб – гэта нейкая дзіцячая проста мара ўсіх. Проста ўсе маралі знайсці скарб. Не было вось дзіцяці, які не марыў. Я ўпэўнена. Што такое вось здзейсненая такая мара у такім ужо не вельмі маленькім узросце? Ну, я таксама віншую ўсіх, таму што, ў прынцыпе, гэта не такая частая з'ява. Вось, скажем так, мне казалі, што ў 1990-х годах, то прынамсі, у год десятак скарбаў плюс-мінус знаходзілі. А зараз, можа, як і тады, то зараз гэта з'ява вельмі рэдкая. Мне, археолог, якога я выклікаў, Сергей Дзярновіч, казаў, што ён увогуле у ягонай практыцы гэта першы скарб, з якім ён сустрэўся. Дырэктар інстытута гісторыі Лакіза таксама казаў, што, ў прынцыпе, гэта вельмі зараз рэдкая з'ява. А рэдкая, напэўна, таму, што проста-напроста мала хто гэты скарбы аддае. Фактычна мы ведаем, што рынок прадметаў, старажытнасці, на які пастаўляюць чорныя капацелі, ён ёсць, ён дзейнічае, ён немалы, вось, і таму скарбу, гэта не частая з'ява. Таму я таксама ўсіх віншую, гэта можа быць, гэта не ёсць скарб арабскіх дырхамаў, ці нейкіх манет у Рэчы Паспалітай рэдкіх, але гэта скарб канца 19-го, там ёсць манеты самага пачатку 20-го стагоддзя, Мікалая II царскія манеты, залатыя манеты. Вось, там ёсць яшчэ і перстень, і такі ланцуг, вось, ёсць зубная коронка на 4 зубы, таму і 24 манеты. Таму гэта такая прыемная знаходка. Не магу сказаць, што ў мяне там былі звыш нейкія ўражанні, эмоцыі. Былі эмоцыі, але, у прынцыпе, я не звыкся да такіх знаходак, бо я звыкся звычайна всёшку знаходзіць, можа быць, які-небудзь кубачак, можа быць, якую-нибудь бутэлечку аптэкарскую. І я вельмі радуюся, да гэтага я звыкся. Вось, мне ёсць вялікая радасць, калі знаходжу вось такія прадметы. Асабліва, калі гэтыя прадметы мусілі быць вывезены на сметнік або на іншую будпляцоўку, вось як такое, як смецце такое, скажам. І такіх выпадкаў у мяне многа, і там я шчыра радуюся, калі удалося нейкую бутэлечку захаваць. А са скарбам я не звыклы, таму я радаваўся, скажем так, у мяне былі пытанні, я зразумеў, што это калі адна манета, пасля другая, пасля трэця, значыцца, штосьці пасля зубная коронка, так неякавата стала. А што вось было, калі ты калі знаходзіш зубную коронку, то так ці іначай разумееш, што там чалавечы пратэз зубны, то не ведаеш, чаго яшчэ чакаць. Але все гэта было больш-менш побач, літаральна узяўшы адну манету, скінуўшы літаральна
двумя пальцамі зямлю, яшчэ манета, потом яшчэ. То бок это увогуле многія дзівяцца, ну некаторыя дзівяцца, што вот як это знайшоў ажно 16 манет залатых без металашукальніка. У меня няма металашукальніка, я ім не карыстаюся. Па-першае, гэта забаронена, па-другое, ну у меня ёсць такое кепскае стаўленне да чорных капацеляў, і таму, в прынцыпе, вот так вот атрымалася сапраўды, што ну, мне то і не патрэбна. Мне так вока ўжо на старажытнасці працуе, і таму, в прынцыпе, вось удалося сабраць вось все гэтыя знаходкі, а ўжо пасля археолог прыехаў з металашукальнікам, ну і знайшлі яшчэ 8 манетаў. А давай трошки ўсё ж таки вернемся у той, гэта быў вечар ці гэта быў дзень. Як гэта адбывалася? Просто распавядзі. Вось ты адкуль, ну, недзе там шпацыраваў, кудысьці ішоў. Што ты заўважыў, як так апынулася? Ой, ну все даволі так вот і проста і празаічна. Я працую у музеі, які знаходіцца ў парку Купалы, і трэба сказаць, што мне цяжка спакойна сядзець, калі я ведаю, што вядуцца побач будаўнічай працы, ну там ці якія камунікацыі робяцца. І чаму мне цяжка проста сядзець? Бо фактычна я ведаю, што працы, які там праводзяцца, траншеі вось гэтай рыюць, яны праводзяцца з археалагічным наглядам. Археалагічны нагляд гэта такая штука, дазвола, ну, афіцыйная, як бы, інстытут гісторыі выдае, ну, вот гэты робіцца археалагічны нагляд, археолог ёсць, але такая праблема, што, па-першае, вельмі часта гэта просто гэта не раскопкі, гэта ідзе тэхніка, якая вывальвае гэтую зямлю, і ўжо пасля праходзіцца археолог і глядзіць, што ёсць, і зверху збірае. Часам, калі яны вот назад гэтую зямлю, ну вот нейкі грузавік на вываз вывозіць, археолог таксама можа паглядзець. То бок ніхто, ну па факце, вось можа быць яно і прапісана, што павінна быць, але па факце ніхто не правяряе вось дашчэнту гэтую зямлю. І, канешне, мне шкода як музейшчыку, што нейкія рарытэты могуць проста выехаць, і мы іх згубім як бы назаўсёды. Вось так вот год назад была сітуацыя в парке Янкі Купалы, вось дзе было таксама тыя траншеі. Ну і фактычна вось атрымалася так, што калі я бачу, што вывозяць прадметы, ну вывозяць зямлю, а там бутэлечкі бачны, вось археолага у этот момант там няма конкретно в эту хвіліну там, ну ці там в эту гадзіну, то просто я тады іду і збіраю і прыношу ў музей, каб яно захавалася. Фактычна так. Ну і тая самая сітуацыя в парку Марата Казея. Вось я перыядычна там праходжу, вось тэрыторыя не агароджана. І так жа сама бачу, вось калі штосьці вывозяць, так жа сама знаходжу і гэтыя прадметы, каб яны засталіся. Але звычайна гэта, ну, аскепак талерачкі, але з клеймом, бутэлечка аптэкарская, ці вот нейкі такія, ну, важныя, але, ну, такі малыя моманты, да, дробныя нейкія рэчы. Ну, а вот тут аказалася, што проста гэта был ужо дзесьці пад 3 гадзіны дня, вось 14 з нечым. Ну і вот аказалася, што вот я каля насыпа праходзіў неяк так вот, і фактычна ўжо і паглядзеў там, і адзін раз і другі раз прайшоўся каля гэтага насыпа, але вот неяк ад яго не сыходзіў чамусьці, і ўжо трэці раз праходзячы літаральна, ну, бо ён вялікі быў насып просто, вот, і пабачыў вот нейкае жоўтае бліснула, ну, пабачыў манету, жоўтую манету, і, канешне, падумаў, што гэта, ну, першая рэакцыя, што савецкі пятак. І, в прынцыпе, ўжо былі пятакі, ну, там, в парке Купалы былі, ну, вось, немного, але былі савецкія манеты. Ну, тут так же сама, думаю, ну, вот савецкая манета, вось, беру, не савецкая, профіль Мікалая II, вось, што адчуваеш у гэты момант? Ну, нічога асаблівага. Вось, ну, вот, гэта больш цікавая, чым савецкая манета. Ну, это як бы не больш за тое. Потом побач літаральна другая. Вось. Потым прыбраў пальцамі зямлю, трэцяя, і побач пасля каронка. Ну, я зразумеў, што гэта ўжо, ну, што-то больш, як бы, сур'ёзнае, чым адна манета. І пасля літаральна так вылазіць ланцуг, ну, не ланцужок, а ланцуг такі вялікі даволі. Вось. Ён таксама залаты?
А вот я просто зараз все гэты прадметы знаходзяцца ў інстытуце гісторыі, таму там увогуле павінна быць экспертыза гэтых прадметаў, які выявіць золата гэта ці не, ну і перстень, вось. Ну і яшчэ манеты. Ну, карацей, вот так. Ну і вот пасля я зразумеўшы, што гэта все, ну, як бы сур'ёзна, то літаральна там праз некалькі хвілін я пазваніў археолагу, я ведаю яго тэлефон, мы ў кантакце, ў прынцыпе, і паведаміў, вот, што так, вот, што я такі знаходкі вот зараз толькі што, вось, і ён сказаў, што ён выязджае. Ну, я стал чакаць археолага, ну і прасіў археолага спыніць працы, каб ён званіў, ён стараўся дазваніцца, не дазваніўся, прыйшлося мне спыніць працы. Ну, канкрэтна там просто я з аднаго боку збіраю, ну, вот пабачыў гэта все, а з другога боку насыпа ўжо эта тэхніка, ну, вычышчае зямлю. І вычышчаць ему, ну, так, не ведаю, паўгадзіны і, напэўна, бы 40 хвілінаў бы всю зямлю як бы вывезлі бы. А якая была рэакцыя? Вось ты сказаў, дарэчы, наконт таго, што я вось тут знайшоў тут... Будаўнікам? Ну, я не казаў, што я знайшоў. Канкрэтнае, я просто сказал, што ёсць знаходка, я пазваню археолагу, археолог едзе, спыняйце, калі ласка, працы. Як рэагуюць будаўнікі на гэта? Нормально. Пайшоў ты ці не? Не пасылаюць, не? Не, таму што, ну, па-першае, яны часамі не бачаць цёжку, вось, бо я так ці іначай бывае праходжуся там. А па-другое, ну не, ну у меня ёсць нейкі пэўны такі досвед спыняць працы, так атрымліваецца, вось, потому што ў свой час мне давялося сярод іншых спыняць працы у Ракаве, там разбуралі праваслаўныя могілкі, і на дзень помнікаў месцінаў мы з аднаго боку могілак прыбіраем, а з другога боку едуць экскаватары, на магіле выбіраюць. Ну і вось мы сталі супраць экскаватару. Гэта был досвед. Был досвед 3 гады назад, мы спынялі працы на вайсковых могілках, калі велося такая зачыстка, так званае добраўпарадкаванне, але фактычна знішчэнне помніка. І вось там спынялі працы, таксама было непросто, таксама было змаганне сапраўднае, вось, і тэлефоны там у кагосьці адбіралі, каб не здымалі, вось, той, хто там працаваў, а фактычна нішчылі. І, в прынцыпе, пракуратура пасля признала, что все ж працы были некорректные и ну, рабіліся з парушэннямі. Год назад прыйшлося спыняць працы ў парку Янкі Купалы, таму што калі капалі гэтай траншеі, наткнуліся на падмуркі. І атрымліваецца, я меркаваў, што гэта ёсць лазні Плаўскага, падмуркі лазні, дзе мыўся і Купала, і Колас, і нашы пісьменнікі, там шмат такіх гісторыяў звязана з гэтай лазні Плаўскага. Вось у парку Купала яна знаходзілася. Ну, там парка тады да вайны не было. І вось таксама, напісаўшы лісты, этой працы былі спынены на некалькі месяцаў. Меня вельмі не любіў там прараб, які пастаянна мяне ганяў, бо я, атрымліваецца, ім 2 ці 3 месяцы, яны не могуць з гэтымі ну, не могуць трасу правесці, вось, не могуць там пакласці трубы. Вот. І трэба сказаць, што атрымалася гэтай падмуркі зберагчы. Вот для мяне это такая, ну, не толькі для мяне, для ўсіх это такая удача, таму што все ж... Перамога. Да, пэўны перамог. Перамога у нас як бы часам бракуе, і кожная перамога, яна так немножко натхняе. Ну і вось тады год назад атрымліваецца, што падмуркі Луцкевічаў, дзе Іван, Антон Луцкевіч, заснавальнікі Беларускай Народнай Рэспублікі, Стэфан Луцкевіч, трэці брат, які ўратаваў Купалу ад гібелі, калі Купала рабіў спробу самагубства, ён врач уратоўваў Купалу, то вот фактычна гэтыя падмуркі яны ацалелі, і траншеі прашлі там побач, міма, але ну, наўпрост іх не знеслі. Ну і тут уже самы быў просты варыянт, просто сказаць, што вот едзе археолог, все, пока прыпыніцеся, ну, то бок, няма праблемаў. Слухай, ты столькі ўжо ўсяго распавёў, што мне хочацца ўжо далей пайсці, але яшчэ такое адразу пытанне, каб не забыцца. Скажы, што трэба ўвогуле рабіць, калі ты знаходзіш вось такі скарб, там, знаходзіш ці золата, ці нейкі кубышак, як ты кажаш, так, і ты бачыш, што ідзе будаўніцтва. Вось якія крокі павінны зрабіць звычайны чалавек, таму што я думаю, ты гісторык, ты гэтым займаешся, ты музеязнаўца, а звычайны чалавек можа проста не ведаць і можа ўзяць проста гэтую манетку, там,
пакласці ў кішэні і з'езжыць. Ну вот як бы ёсць праблема, да, што калі б гэтыя скарбы патрапілі можа да іншых людзей, яны маглі б аддаць. Такія выпадкі былі ў Мінску, што аддавалі скарбы, ў іншых гарадах, у Гародні аддавалі скарбы. Вот. Але мы разумеем, што шмат скарбаў проста сыходзяць вось, і назаўсёды. Я памятаю, быў на полі цудаў у Ждановічах, вось, дзе прадаецца амаль усё. Ну і так вось вухам чул размову, як чалавек другому распавядал пра нейкі скарб, які вось уже не памятаю што, але па логіцы я зразумеў, што быў знойдзены скарб, і гэты скарб у рэшце рэшт пасля, карацей кажучы, па манетках быў прададзены. Вот, таму калі вы знаходзіце нейкую кашту, ну бачыце, што не проста манетка адна, а вось ну просто вот, ну пачынаецца скарб. Гэта некалькі манетаў, гэта нейкія каштоўныя рэчы, гэта ланцужкі, гэта персні. Вось, гэта можа быць просто там, не ведаю, вот, ну, можна адрозніць скарб, все ж гэта пэўны збор прадметаў, то, канешне, трэба паведаміць, ну, каму паведаміць. Вось, у дадзеным выпадку я паведамляў археолагу в Інстытут гісторыі Акадэміі навук. Вось, в Інстытут гісторыі Акадэміі навук. Гэта даволі добры варыянт. І лепш паведаміць адразу. Не взять прадметы і там заўтра ці паслязаўтра. Вось, вы знайшлі і вы паведамляеце. Вы звоніце, вот што так-то, так-то. І прыязджае археолог, які ўжо далей, ну, будзе вывучаць гэтае месца. В прынцыпе, вы, як знаходчык скарба, можаце мець прэтэнзію на грашовае такое, ну, узнагароджанне. Дарэчы, я думаю, таму што я памятаю, што калі мы паставілі яшчэ толькі гэтую навіну у Тэлеграм, здаецца, так, Еўрарадыё. Дарэчы, падпісвайцеся на наш Тэлеграм Еўрарадыё, там шмат навін, некаторых якіх няма на нашым сайце афіцыйным. Хвіліначка рэклама была. І калі мы паставілі ў Тэлеграм гэтую навіну, людзі пісалі такія пытанні, што яму за гэта будзе. Ну, то бок, вось ты прынес скарб, так? Ці чакаў, што нешта будзе, ці... А нехта чакае, напрыклад, нехта лічыць, што вось ён зрабіў добрую справу, чаму б не. Ну, я не чакаў, што штосьці будзе, і, в прынцыпе, па вялікаму рахунку не чакаю. Вось, хаця спробу, як мне раюць, сёшку зраблю, таму што, в прынцыпе, гэта, ну, па логіцы павінна быць. Але калі чалавек знаходзіць скарб, то ён можа мець, скажем так, вот, пэўнае ўзнагароджанне, але гэта ў нашай сітуацыі дастаткова такі хлопатнае дзельце, што не так проста это все мусіць афармляцца. Но справа ў тым, што калі, ну, вот, звычайна ты будаўнік і ў тваі абавязкі ўваходзяць, ну, канкрэтныя працы, то яно тады не ўлічваецца. Это як бы твае былі працоўныя абавязкі, скажем так. Вось. Але ў прынцыпе, калі пры добрай сітуацыі, то яно павінна быць узнагароджанне ў памеры, ну, там ёсць нават 50%, але 25% атрымлівае ўласнік, ну, зямлі, каму яно належыць. У дадзеным выпадку вот, парк Марата Казея нават і не ведаю, гэта, ну, горад, але, ну, не ведаю, ну, это не прыватная тэрыторыя, як бы так вот. І 25% знаходчык скарба. Ну, але зноў жа, як бы, гэта все, ну, мусіць быць ацэнены гэты скарб. Вот, але гэта все, скажем так, дастаткова непроста. Былі выпадкі і немала, ну, прынамсі, былі дакладна, што вот у Мінску прыносілі, здавалі гэты скарб, ну, іншы скарб. Вось, і ўрэшце рэшт узнагароджанні не атрымлівалі. У Гародні быў знойдзены скарб, і дзе было атрымана ўзнагароджанне. І вот, таму тут як бы як будзе, але, ну, мне здаецца, па-першае, гэта у дадзеным выпадку, у дадзеным скарбу, можа, не самыя, ну, там, вялікія грошы, але, ну, але будзем глядзець, я як бы не маю такой нейкай, ну, звышспадзеву, вот, але, тым не менш, в прынцыпе, па логіцы яно павінна быць. Слухай, я таксама думаю, чаму павінна, таму што гэта, ну,
як бы дало б такі стымул, напэўна, людзям, якія ўсё ж такі знаходзяць, так, не прадаваць недзе на чорным рынку. Правильно я думаю? Так, абсалютна, бо я насамрэч от калі знайшоў скарб, зразумеў, што калі нават, ну, это была моя такая думка, як бы было б класна, калі бы нават калі дзяржава па нейкіх, ну, заканадаўчых памерах, ну, заканадаўчых нейкіх таких артыкулах і не можа там дзесьці выдаць гэтай грошы, было б класна, ну, это можа не ў нашай пакуль што сітуацыі, але ў прынцыпе, каб былі б нейкія спонсары, фундатары, там недзе банкі, якія маглі бы прэміраваць чалавека, і чалавек ведае, што ён в прынцыпе гарантавана атрымае пэўныя грошы, што ён прынёс, бо калі раптам не дзяржава, то ёсць нейкія спонсары, якія вот, і галоўная мэта, каб гэтыя скарбы не губляліся. Бо ў прынцыпе ёсць інтэрнэт-пляцоўкі, дзе все гэта так ці іначай прадаецца. Там, конечно, не напісана, што прадаецца скарб, але, ну, але так ці іначай там часткі гэтага, ну, бачна, што ідуць. Таму вот такая думка было б выдатна. І не абавязкова, каб мне яно там выплочвалася, але ў прынцыпе, каб яно рана ці позна так стала, каб гэтыя скарбы просто патраплялі ў музей, бо гэта ж цікавая гісторыя. Адна справа прайсціся па парку Марата Казеі, паслухаць, што вот да вайны у 30-х годах там это был жылы район, там было просто хаткі, там агароды, а потом гэты район на трэці дзень вайны згарэл, там была вялікая бамбёжка, вось, а ў 50-х годах зрабілі парк. Ну і гісторыя Марата Казея. Але ж другая сітуацыя, калі мы уяўляем, што гэта там быў хтосьці вот гэты скарб схавал, вось, мы можам дадумваць, якая гэта была сітуацыя, які гэта быў час. Ёсць версія, што гэта ввогуле другую сусветную вайну схавалі гэты скарб, можа быць раней, можа быць там 30-е гады, можа быць немножко раней, але это ўжо іншае ўспрыняцце горада ідзе. Вось, што тут была знойдзена такая знаходка, тут такая. Я, ў прынцыпе, скажу так, што вот калі праходжуся вот па парку Купалы, або там вось, ну, парк Купалы, і вот калі патрапляліся рарытэты, просто патрапляліся, кафля, тое, другое, я выкладаючы гэта в Facebook, просто зараз у людзей я ведаю, што сталася ўспрыняцце, што гэта нейкі там выспа скарбаў. Ну, не скарбу в сэнсе манет, але вот што там пастаянныя знаходкі, яно сапраўды там так ёсць. І іншае ўспрыняцце, калі гэта голае поле, там няма гісторыі, там што-то было, што-то згарэла і все. Мне здаецца, што на гэта абавязкова трэба звярнуць увагу і ўладам, напэўна, нашым, так, я ў сэнсе кажу таго, каб праводзіцца працы, так, дасканальна вывучалася вось гэтая зямля. Я так думаю, тому што ўжо, ну, людзі, так, яны ж таксама бачаць, так, знаходка, выспа. Ага, адным цікава, адны будуць дамагацца таго, каб шлі нейкія там працы гістарычныя, так, іншыя будуць ціхенька па начах, можа, хадзіць і таксама шукаць і пакідаць сабе. Ну так. Гэта такая трошкі небяспечная, дарэчы, тэма, мне здаецца, што з аднаго боку абавязкова трэба пра гэта казаць, з іншага боку, чым гэта можа абярнуцца, напрыклад. Тут трэба шукаць момант супрацы. Да прыкладу, ну вот калі у людзей, ну чаму людзі шукаюць каштоўнасці, вось, чаму яны ходзяць металашукальнікамі? Як я разумею, напэўна, гэта тое самае, як і рыбакі. Вось у іх там любая лёд, то трэба выходзіць, і, ну, это такі азарт, не ведаю, жарсць, вось нейкі такі інтарэс. Таму, канешне, трэба шукаць магчымасць, каб даць людзям дзесьці і пашукаць, але не металашукальнікамі. Вось, ну, на мой розум, это магло бы быць увогуле вось гэтай траншеі, которые, ну, ёсць, і якія фізічна, ну, немагчыма все перагледзець аднаму чалавеку, які робіць археалагічны нагляд, то у нас ёсць куча розных арганізацый, БРСМаў, не БРСМаў, ну, маецца на увазе, так ці іначай ёсць гурткі. Вот, можна гэтых студэнтаў далучаць, но это в нармальнай сітуацыі, каб было нармальная павага да гэтай гісторыі. А так атрымліваецца гэтая гісторыя пачатку 20-го стагоддзя, 19-го, падмуркі Луцкевіча. Вот я, да прыкладу, ну вот гэта все не лічыцца каштоўным. Ну, как бы ёсць такое грэблівае стаўленне, што это кшталту, ну это ж не Пампеі, это ж не там не Полацак там.
862 года вось і таму вот гэта шкода, таму што з гэтых дробных рэчаў ствараецца велізарны пласт. Мне самы лепшы прыклад я маю, дзе гэта ніжні замак у Вільні у Літве. Замак быў разбураны ў свой час, і там былі праведзены ўжо ў наш час раскопкі, знойдзена велізарная колькасць артефактаў, там кафлі, чаго заўгодна, і адбудавалі будынак, яны все это змясцілі ў будынку. Мала таго, яны ездзяць з выставамі па ўсяму свету, вось тое, што яны знайшлі, вот калі раскопвалі, яны прывозілі гэтыя знаходкі ў Мінск. То фактычна людзі з пустога пляца зямлі, з кавалка вот пляца зрабілі выдатную выставу, якая працуе зараз у іх і якую яны возяць па ўсяму свету. Вот для мяне такі прыклад, як вот пустое месца, можна, яно не пустое, але як яно можа вот як бы працаваць на дзяржаву, на краіну. Канешне, ну ты нават сказаў пра лазню, дзе там мыліся, магчыма, нашы літаратары, там шмат такіх людзей. Уяўляеш, якое гэта было б месца? Як на ім, ну, давайте так уже камерцыйна нават думаць, можна было б зарабляць грошы. Можна. Гэта ж фішка. Можна. Гэта цікава ў сучасным такім. Можна. Але, зноў жа, гэта можна ў нармальнай сітуацыі. У нашай сітуацыі гэта, дай Бог, каб это проста не зачапілі лішні выпадак, ну, вот гэтай падмуркі Луцкевічу, важных дзечаў, яны вот просто, ну, атрымалася так, што я просто казал будаўнікам, вот тут мы копаем, а тут не копаем. Хотя хто я такі? Ну, я музейшчык, да, але атрымліваецца, што, ў прынцыпе, па вялікаму рахунку, мала каму было да гэтага справы. Я падавал заявку на ўнесенне ў спіс каштоўнасцяў падмуркаў, каб яны асобна былі ўнесены. Ёсць парк Купалы, як каштоўнасць гістарычная, але, як бачым, яно не абараняе падмуркі. Вось, ну, парк каштоўнасць, а падмуркі можна знесці. І вось, каб быў асобны статус гэтай каштоўнасці. Ну, яно не прайшла гэтая прапанова, але падмуркі вось сказаў, што будаўнікам, што давайце падалі, так вот яно да пары да часу, в прынцыпе, зберагліся. Дзякуй. Карацей, шмат тэм, якія яшчэ трэба апрацоўваць, выпрацоўваць, так і падымаць. Павел, мы даўно не бачыліся з табою. Я памятаю, што мінулы эфір мы з табой размаўлялі, тады былі вось якраз вялікія праблемы на байцоўскіх, на вайсковых могілках усё у нас. Байцоўскія таксама былі. Байцовы настрой, ну так. Вось, скажы, як, ну, трошкі, як справы ў гэтай тэме? Вайсковыя могілкі. Ну, зараз зацішша, але, канешне, мы ўсе чакаем весну у тым плане, што так ці іначай могуць вярнуцца камунальнікі туды вось, і працягнуць сваё добраўпарадкаванне, але пакуль што зацішша, і, канешне, мы працягваем гэтую справу. Летам стараемся валанцёрыць, фарбаваць, там, чысціць. Ёсць людзі, которые пастаянна вось, фактычна там працуюць, вось, ну, так вот, валанцёраць, даглядаюць, рамантуюць. Я стараюся неяк інфармацыйна гэтую тэму падтрымліваць, вот, нейкія круглыя даты пісьменнікаў, паэтаў, нейкіх вядомых там медыкаў, дзеячоў, вось, старацца нагадваць пра вайсковыя могілкі, але вы можете падпісацца на вот, Facebook, вайсковыя могілкі, контакт, калі што, і адсочваць гэтую тэму, бо таксама я думаю, што зараз бы у 2021 году ўжо бы гэтыя могілкі былі б цалкам зачышчаны. А як яны былі б зачышчаны, гэта можна пабачыць, калі ісці па вуліцы Казлова і пабачыць агароджы могілак, і за агароджы будуць вось гэтай плітачкі, падгалоўнікі такія, як грыбы. І вось там іх паспелі зрабіць вось на той частцы могілак, а далей не. А вот зараз бы яны б ужо зрабілі бы все могілкі. То фактычна уявім сабе кальварыю, там, што вот якая цалкам зроблена не в помніках, а в асноўным в плітачках. Ну, вот, таму, канешне, удалося гэта адтэрмінаваць, і я спадзяюся, што ўдасца спыніць да канца гэтыя все ідэі, такой ненармальнага добрапарадкавання па-беларуску, а гэта значыць, што няхай не будзе гісторыі, але няхай все будзе акуратненька. Дзякую. Вось, дарэчы, добры прыклад кансалідацыі людзей на месцы, так, можна кансалідавацца па ўсёй Беларусі, ва ўсім свеце, напэўна, у нейкіх думках, ідэях, так, як было вось
прынамсі гэтым летам, як усе адчулі, так што мы беларусы, мы разам, так. Але ж калі ёсць адчуванне, што нехта далёка, нехта з'язджае, нешта не адбываецца нібыта, так, вось можаце аб'ядноўвацца вакол нейкай ідэі добрай, прынамсі валанцёрыць разам, я думаю, гісторыкамі, дапамагаць ім. Трэба зберагаць нашу спадчыну, гэта дакладна. Скажы, калі ласка, яшчэ вось людзі, якія пачынаюць з чымсьці цікавіцца, так, я бачу, што ёсць такая ўжо мода нават на нейкія такія экскурсіі па гораду. Ну і ўжо даўно, канешне, мы вандруем усе па нашым краі, асабліва у год, калі усе межы былі амаль зачынены, так, людзі не маглі нікуды паехаць, мы ўсе засталіся дома, так. Скажы, як справа ў экскурсіях, ці ездзіце вы куды-небудзь як раней, і наколькі гэта небяспечна зараз, калі людзей звычайных забіраюць проста з вуліцы? Ну, наконт таго, ці ездзім мы кудысь, я асабіста аўтобусныя экскурсіі, туры не праводжу. Но это мой выбар, бо часам такая магчымасць ёсць павесці групу, але я як бы стараюся ўсё ж аўтобус гэта так ці іначай зачынена, закрытае памяшканне, дзе людзі могуць захварэць. Больш верагоднасць, чым на вуліцы, прынамсі. Таму аўтобусныя туры я не праводжу, і ў прынцыпе я ведаю, што іх стала вельмі мала. Ёсць фірмы, якія праводзяць, ёсць фірмы, якія стараюцца зрабіць рассадку там, вось там не 2 чалавекі побач, а 1, або там яшчэ там, ну, карацей, каб была прастора. Вот, але па горадзе экскурсіі праводзяцца, па горадзе, вот, па Мінску праводзяць экскурсаводы, хаця, канешне, ёсць рызыка, вот, бо былі затрыманні, і трэба сказаць, што ўвогуле каля дзесятка экскурсаводаў было затрымана са жніўня месяца, і прычым это каля дзесятка экскурсаводаў просто затрымана, нават больш, калі я не памыляюся, але далёка не толькі ў Мінску затрымлівалі экскурсіі, гэта было Мінск, гэта быў Полацак, не памятаю, там была сітуацыя ў Наваградку, здаецца, но таму, вот, як бы, канешне, гэта все рызыкоўна, і таму ты калі збіраеш экскурсію, то ты не ведаеш, што чакаць, і не ведаеш, дакладна ўжо не пойдзеш па праспекце, вось, паеўшы пірожана мечта і пайсці ў бок плошчы Незалежнасці, але думаеш, як бы вось нейка, можа быць, за куткамі прайсці, хаця все роўна небяспечна. І таму такая сітуацыя ненармальная насамрэч, і ў гэтым годзе вось арганізатары фэст экскурсаводаў, вось традыцыйнага свята, вось экскурсіі, бясплатных экскурсій. Арганізатары гэта мы, гэта я, гэта Тацяна Гайдук, гэта вот, ну, той актыў, скажем так. Мы, канешне, упэўнена, што нельга праводзіць экскурсіі зараз па горадзе. І, ну, рабіць фэст экскурсаводаў трэба чакаць нейкага лепшага часу, чакаць тады, калі гэта не будзе, як і павінна быць у дзяржаве, не будзе прэтэнзій, не будзе ніякіх, ну, нармальная сітуацыя, это калі ёсць свята экскурсія, калі это ёсць свята, калі ёсць настрой належны, а не думаць, што кагосьці могуць там дзесьці затрымаць. Таму, канешне, вот фэста ў гэтым фармаце яго не будзе. Можа быць, мы падумаем кшталту зрабіць што-то онлайн, но але зноўку это трэба яшчэ разважаць, і таксама, ну, пакуль не ўпэўнены ў гэтым. Ох, ты мне распавёў гэта, мяне проста дажыкі пайшлі па руках. Чаму не будзе, ці вы не спрабуеце ўвогуле неяк там заявіць пра свае правы? Ну, як можна, гэта ж гэта праца многіх людзей. Гэта праца многіх людзей. І таксама гэта нашыя правы, не ведаю, вандраваць там, шпацыраваць па горадзе. Ну так, тут як бы можна так паставіцца. Я скажу асабіста за мяне. Ну, вот, да прыкладу, бо тут жа ёсць таксама сітуацыя, да прыкладу, стомленасці. Вось. Яна тут, можа, не галоўная, але яна ёсць, таму што
Так ці іначай усе экскурсаводы гэта таксама людзі, і яны рэагуюць так жа на рэчы, якія адбываюцца. І ў нейкім сэнсе зараз па вялікаму рахунку не да экскурсіі, не экскурсаводам, хаця гэта заробак экскурсаводаў, і там проста людзям таксама вельмі часта не да экскурсіі, таму што як бы мы бачым, што вакол адбываецца, і таму гэта все экскурсіі сыходзіць на дальні план у павестцы дня, вот так скажем. И это раз, то бок нема, я могу сказать, что вся энергия, да прикладу, вся цікавасць, вся вот нейкая вот такое, повестка дня, яна лежыць у іншым. Вот у нагодзе, там вот грамадскай, там палітычнай вось там рэаліі, вот то, што мы назіраем вакол. Каб правесці фэст экскурсаводаў, гэта трэба, як это вот так сказать, это трэба такие выселки, что просто ты не будешь нормально спать и ни день, и ни тыдзень, и ни месяц, значно больше, чтобы это будет, это вельмі титанічная праца, бо фактично проводится там сотні экскурсій. Было там рэкорд, калі не памыляюся, 350 экскурсій за 2 дні, бесплатныя, а ты на гэтых экскурсій збіраеш людзей. І таму, у прынцыпе, не апошняе месца займае, а першае гэта бяспека людзей. Таму што я не магу, мы фэст перанеслі з таго года, бо была пандэмія. Тут яшчэ пандэмія застаецца. То бок узяць на сябе адказнасць збіраць людзей массово, как массово, не на одну экскурсию, а на десятки, на сотню экскурсий, збіраць людзей, ведаючы, што можа быць і хваробы, можа быць і затрыманне, гэта, прынамсі, мы, арганізатары, не можам взять на себе гэтую адказнасць. Дзякую, Павел. Апошняе пытанне, так, скажы, што рабіць увогуле? Вось гэтае мы не можам рабіць, так, вы не можаце арганізоўваць, так, як вось праграма неверагодная, так, неверагодная такая парада, што нам усім рабіць, каб ўсё ж такі не думаць пра такія рэчы, што мы не можам шпацыраваць па вуліцы. Не, мы можам шпацыраваць і трэба шпацыраваць насамрэч. Я маю на ўвазе, што вот масавыя фэст экскурсаводаў это асобнае как бы мерапрыемства. А так я ўпэўнены, што рабіць можа і варта, каб рабіў кожны чалавек у меру сваіх сіл то, што можа рабіць. Такіх рэчаў будзе многа. Мне цяжка казаць і прыдумваць камусьці, вы там вот рабіце тое. Я могу сказаць толькі ад сябе, тое, што вот у мяне было в маім досведзе. Я не збіраўся ахоўваць вайсковыя могілкі. Я просто прыехаўшы один раз туды, зайшоўшы, пабачыў, што на палове могілак стаяць шыльдачкі, што на магіле будзе знесена. Я зразумеў, што атрымліваецца, што палова могілак знесуць. І калі пачаўся знос, прыйшлося ехаць. Хаця я не быў некрапалістам, в сэнсе не абараняў так вот могілкі. Прыйшлося гэта рабіць. Калі я пабачыў, што копаецца траншеі у парку, і пабачыў, што там ёсць знаходкі, то пашоў збіраць гэтыя знаходкі, якія, в прынцыпе, велізарная колькасць іх была б вывезена. То бок трэба просто кожны дзень быць гатовым да таго, што тое, што побач з вами дзесьці адбываецца, штосьці ёсць, каб мець магчымасць ввязацца в гэтую такое пэўнае змаганне. І калі вы не можете самі штосьці кіраваць нейкі працэс, дапамажыце другому, дапамажыце, падтрымайце нават добрым словам чалавека, напішыце лісты тым, хто знаходзіцца ў месцах зняволення. То бок, в прынцыпе, магчымасцю велізарная колькасць, таму трэба іх рабіць. Вялікі дзякуй. Я нагадаю, што у нас у студыі ў праграме «Неверагодныя» у 6-м выпуску сёння быў Павел Каралёў. Мы гаварылі пра проста неверагодную тэму, пра знаходку, пра скарб, які Паша знайшоў у цэнтры Мінску, а таксама тое, што патрэбна рабіць, каб перамены ўсё ж такі адбываліся ў нашай краіне. Дзякуй, Марыя. Неверагодныя. Праграма пра шчырых і адметных беларусаў, якія адкрыта заяўляюць пра сваю грамадзянскую пазіцыю, робяць крокі ў бок пераменаў і натхняюць на іх усіх нас.